Палескі дзяржаўны радыяцыйна-экалагічны запаведнік, нягледзячы на сваё радыяцыйнае забруджванне, стаў унікальным рэзерватам захавання флоры. Сёння на гэтай тэрыторыі расце звыш 45 відаў чырвонакніжных раслін. Пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС гэтая тэрыторыя пачала імкліва зменьвацца. Бетон і асфальт саступілі месца першароднай флоры. Туды, дзе раней каласілася жыта ці працавала тэхніка, сталі вяртацца рэдкія расліны, якія дагэтуль сустракаліся выключна ў дзікай прыродзе. На дадзены момант навукоўцамі Палескага радыяцыйна-экалагічнага запаведніка зарэгістравана звыш 1270 відаў раслін. Каждым годом у нас их становится все больше и больше. Да? Вот уже сегодня день 48 это сосудистые растений. Также у нас еще есть и охраняемые грибы, которых 2 вида, 3 вида мхов и 1 вид лишайников. С экологической точки зрения радиоактивное излучение их не ингибирует, то есть никак-то не уничтожает, но вот благодаря или вопреки даже вот этим условиям, создавшимся природным, естественным, экологическим, и наоборот, вот мы с каждым годом находим не только новые виды, но и новые места вот этих 48 видов, и регистрируем, опять же, всех передаем их под охрану. Такая планамерная праца вядзецца з першых дзён існавання запаведніка. Гэта не разавае назіранне, а глыбокі навуковы маніторынг. Толькі за апошнія 8 гадоў тут ужо рэалізавана 6 маштабных праграм па ацэнцы біялагічнай разнастайнасці і вывучэнні чужародных відаў. Назапашаны вопыт унікальны не толькі для нашай краіны, але і для ўсяго свету, бо на планеце практычна няма аналагаў такому велічэзнаму па сваёй тэрыторыі рэзервату. Мы интенсифицируем работы тоже с государственной поддержкой по подтоплению торфяников, потому что они являются депо радионуклидов, там еще и топливные компоненты сохраняются. И для того, чтобы минимизировать возгорание, мы создаем такое предмелиоративное полесье, которое решает ключевые вопросы минимизации выноса радионуклидов на сопредельные территории, а также снижает на порядке горимость и уже распределение радионуклидов на громаднейшее расстояние вследствие радиоактивных лесных или торфяных пожаров. Поэтому это все имеет научную основу и очень положительно отозвалось на росте биологического разнообразия. Аднак дзейнасць запаведніка не абмяжоўваецца толькі навуковымі пошукамі. На закрытай тэрыторыі знайшлі спосаб сумясціць экалагічны маніторынг з эканамічным разлікам. Яскравы прыклад – мясцовая конеферма. Развядзенне жывёл стала традыцыйным відам дзейнасці, даказваючы, што нават у зоне адчужэння ёсць месца для грамотнага і бяспечнага гаспадарання. В этом году уже получили 50 голов маленьких. В основном где-то реализуем 80 голов, а приплода получаем около 100 голов. Чуть-чуть больше, иногда чуть-чуть меньше получается. Частные предприниматели покупают, индивидуальные частники, фермерские хозяйства. Ад аднаўлення рэдкіх відаў да паспяховага вядзення гаспадаркі. Кожны эксперымент на закрытай тэрыторыі мае каласальнае значэнне. Навукоўцы працягваюць ператвараць зону адчужэння ў зону адкрыццяў. Палескі запаведнік застаецца адзіным у сваім родзе жывым падручнікам, дзе чалавек вучыцца не пакараць прыроду, а суіснаваць з ёй у поўнай гармоніі. Тацяна Піменёнкава, Сергей Калацый, тэлерадыёкампанія «Гомель».